спатканне незаконная рана. Ёй добра памятны той цёплы майскі адвячорак, калі ў паветры пахла таполей, маладым бярозавым лісцем. Гудзелі на панадворку хрушчы. Недзе ў вёсцы граў гармонік, і яна, успомніўшы, што трэба да вечарынкі накарміць сына, пайшла за хату ў агародчык гукнуць яго. Ён там чытаў нешта, але калі маці ўбачыла яго, ён, безуважны да кнігі, неяк назіральна і пільна паглядаў з-пад драбіны на палымяныя разлівы зары. Маці пяшчотна паклікала, але ён не паварушыўся нават. Усё глядзеў на захад, а потым азірнуўся і сказаў такое, што назаўжды разбурыла спакой у матчыным сэрцы. «Мама, глянь, бачыш, які захад? Праўда, падобна на вялізнае пажарышча, а бадай і сапраўды запалае зямля. Вайна будзе, мамачка, я пайду туды, застанецеся вы з Марыськай». Яна моцна спалохалася, памятае той страшны сэнс тых слоў. Заплакала, а ён ускочыў, абняў яе і супакоіў, як мог, кажучы, што, можа, яшчэ ўладкуецца ўсё паціху. Але калі яна сціхла, працяла благое прачуванне. Ён сказаў ужо сур'ёзна, цвёрда, як узмужнелы, сталы мужчына: «Усё ж, калі што здарыцца, я пайду, мама, прызавуць ці не, а пайду. Так трэба».